я хотела бы представить одного из наших, опять же, невероятных гостей, Анхела Эспиноса. Она белорусская поэтесса испанского происхождения, славянский исследователь. Она хочет обратиться к народу Беларуси, как внутри страны, так и за рубежом. Пожалуйста, Анхела, вам слово. Дякую вялікі. У далёкім 2008 годзе, калі мне было 15, я насуперак усім чаканням атрымала стыпендыю ад Дзярждэпартаменту США. Моя бабуля 3 дні не размаўляла з мамай за то, што яна дазволіла мне падацца на гэтую стыпендыю. А мама настаивала, што не думала, што яе дадуць менавіта мне. Так і пачаўся словамі Пола Маккартні мой доўгі і звілісты шлях да беларушчыны. Я правяла лета ў Паўночнай Караліне сярод студэнтаў і школьнікаў з Еўропы, з Еўразіі і з розных штатаў США. І пачула ўпершыню, не ведаючы пра гэта, беларускую мову. Мае новыя беларускія сябры пачалі знаёміць мяне з вашай дзівоснай сям'ёй. Для мяне адкрыліся беларуская культура, літаратура, музыка, прырода і архітэктура, гісторыя і традыцыі. А потым настала лёсавызначальная ноч 19 снежня 2010 года. Я стала дарослаю тую ноч, калі чакала любімых сэрцаў беларусаў з плошчы, калі сачыла за навінамі пра збітых, затрыманых, пацярпелых і ў выніку напісала артыкул «Іспанія, Беларусь, кантрастнасць праблем», у якім першы раз апісала дваякасць, якая засталася са мной на ўсё жыццё. Пакуль грамадзян Іспанія хвалявала пытанне аб тым, ці забароняць спаліць у чарзе ў кіно і ў тэатр, беларусы змагаліся за вольнасць, за святло сярод цемры. За гэты тэкст я атрымала ўзнагароду «Беларусь у фокусе» і запрашэнне ў Варшаву, дзе я пазнаёмілася з неверагоднымі беларусамі. Там былі палітычныя, культурныя актывісты, дзеячы, журналісты, паэты. Цягам сваёй паездкі я і вырашыла цвёрда вывучыць беларускую мову, пачала збіраць матэрыялы. Вершы мае былі часткай навучальнага працэсу насамрэч, бо паэзія дапамагае не толькі разумець, але і адчуваць любую мову на ўзроўні, якога вельмі цяжка дасягнуць іншымі шляхамі. Вядома, я не чакала, што мае вучнёўскія вершыкі заўважыць дзядзька Рыгор Барадулін, няхай будзе лёгкая яму зямля, і будуць друкавацца ў галоўных літаратурных часопісах і газетах Беларусі, што выйдуць кнігі і зборнікі, і што мае калонкі паявяцца ў маладосці або рэгіянальнай газеце, што атрымаю беларускай літаратурныя прэміі. Таксама не думала, што здолею атрымаць ступень магістра беларускай філалогіі ў Варшаўскім універсітэце, або што абараню першую дысертацыю на тэму беларускай літаратуры ў Мадрыдскім універсітэце Камплютэнцы. Я пісала пра творчасць Яна Баршчэўскага. І цэлы гэты час, гадоў так 10, я прыязджала ў Беларусь, супрацоўнічала з мясцовай інтэлігенцыяй і з дыяспарамі, выступала публічна, хоць я сама інтравертка, бо адчувала, што мне, па-першае, ёсць што сказаць і пра паэзію, пра музыку, пра чалавечую дабрыню, пра асабістае і пра агульнае. А па-другое, што часам бывае і важней. Разумела, што маю цудоўны зродак для выказванняў, а гэта мова Скарыны і Багушевіча, Купалы і Богдановича, новай зямлі, караля Стаха і былога Дон Жуана. Не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. І я сапраўды адчувала і адчуваю дагэтуль, што магу пэўным чынам дакрануцца да вечнасці разам з вамі. Гэтая дарога, заблытаная, цяжкая, але з неверагоднымі відамі, прывяла мяне сюды. Выступаю сёння перад вамі, беларусамі і сябрамі Беларусі. І хачу вам сказаць, не спыняйцеся, нам няма шляху назад. Застаецца толькі ляцець разам да зор. Я абяцала прачытаць адзін свой вершык, і хоць я радая кожнаму гледачу, мяркую, нам нельга забываць аб тых, хто не можа далучацца да нас сёння. Сярод іх знаходзіцца мой каханы, які вельмі чакаў майго выступу, але, як многія іншыя адважныя беларусы і беларускі, цяпер знаходзіцца на сутках за кратамі.
Яму і усім, каго чакаем дамоў, прысвячаецца наступны верш. Салодка драмаў каханы так на плячы. Цяпер па дварах ноч ходзіць, чакай, маўчы. Такіх мімалётных мараў сягоння шмат. Настане вясна, няхай прылятуць назад. Цяпло яго рук трывае, яго няма. Над намі бы крыж, марозы, адчай, турма. Прабачце грахі ды крыўду, сум векавы. Маліцеся, каб каханы мой быў жывым. Прабачце глухое рэха маіх надзей. Вяртайце, прашу, азёры яго вачэй. Прабачце густую дзёгаць старых дарог. Вяртайце святую лёгкасць ягоных ног. Прабачце нямое слова, слабы рабок. Вяртайце зорнае неба ягоных шчок. Прабачце, няхай адсутнасць, як сон міне. Ход сэрца, яго пяшчоту, вяртайце мне.